Добрый дзень. Я Жалабковіч Ангеліна, вучаніца 11 класа Дзяржаўнай установы адукацыі «Сярэдняя школа номер 5» горада Вілейкі. Верш Уладзіміра Дубоўкі «Залатая асенняя раніца». Залатая осенняя раніца, хараством ты на свеце адна. Сонца ў пушчы глыбокай купаецца і ніяк не дастане да дна. Мітусіцца лісцё па аселіцы, як дзвіна матылькоў метульгі, і ўзвее яна, і пасцеліцца, распаветрыцца на берагі. А яны, берагі беражыстыя, не стрымаюць асенні напеў. І віецца, ліецца сукрысты ён, і разгортваецца каля дрэў. Прытулі, прыхіні на апошняе, і згадай гэты дзень залаты, што над пушчай з галелымі пожнямі рассыпаў залатыя лісты. Рассыпаў і раскідваў прыгоршчамі на акрасу, на жаль, на ўспамін. Развітальная хвіля найгоршая. Яна можа і сэрца спаліць. Не бядуй, не гаруй, пад цяжарамі мне не ісці, шчасце ў іх не шукаць. За балотамі хціць, за выгарамі прамяніцца пярэстая гаць. Не бядуй, ты дарэмна заплакала. Я прыйду, я вярнуся ізноў. Лёс для ўсіх не бывае аднакавы, як для тых засмучоных лістоў. Залатая асенняя раніца, з хараством, з пекнатою бывай. Ужо сонца за пушчу хаваецца, кармызанам гарыць небакрай.